Было б добра, каб беларуская мова панавала ў штодзённым жыцці ў Беларусі. На жаль, гэта немагчыма, таму як афіцыйна большасць супраць таго, каб беларуская мова, ну, большасць грамадзян Беларусі супраць таго, каб беларуская мова панавала штодзённа ў жыцці беларусаў у Беларусі. Русификация, не русификация, гэта ўжо не столь важна. Важна именно то, што гэта людзям не патрэбна. Людзям патрэбна, як кажуць, стабільнасць, комфорт вот дасягаецца, то есть комфортна размаўляць на рускай мове. І как бы мажліва раней, раней же як? Раней навязвалі мовы. Российская империя после подела Речи Посполитой так само же проводила политику русификации. После она ужесточилась после повстания 1963 года этого, как его, Калиновского, да? И все стало горше. Но, конечно, после революции все началось национализироваться, потом опять национализацию убрали при сталинских репрессиях, стали убивать белорусских деячаў, репрессировать, закрывать беларускамоўныя школы у гарадах, засталіся яны толькі ў сёлах. Зараз таксама, што казаць, гэта не патрэбна большай часці насельніцтва нашага, таму як гэта магчыма будзе, большей части мнений, что только насильственной белорусизации. Но гэта вызове недовольнение большасці насельніцтва. Тады, мажліва, вмешаецца Россия, і будзе горш толькі. Вось. Яны так вмешваецца. Таму, гэта не патрэбна, на жаль. Таму толькі самі людзі рашаюць, самі беларускамоўныя, толькі калі вы будете размаўляць на беларускай мове, так вы будете прасоўваць беларускую мову. Точнее, не прасоўваць, а именно популяризировать, не дать ей умерці. Вось.